На областной спартакіяді інвалідаў калясачнікаў у праграму ўключылі 4 віды спаборніцтваў. У тым ліку хоць і параалімпійскі, але яшчэ не звыклы для многіх бочы – кіданне мяча на меткасць. Для гамельшаніна Александра Тимофеева тут няма ніякіх сакрэтаў. Сёння ў яго спартыўнай калекцыі медалі за перамогі не толькі ў бочы, але і ў тэнісе, армрэслінгу, баскетболе. Апрача таго, у гэтым годзе ён стаў чэмпіёнам Беларусі па танцах на калясках. Кажа, гэта вельмі прэстыжна, але зусім непроста атрымаць такі тытул. Это европейская программа, в нее входит 5 танцев. Эти 5 танцев нужно запомнить, эти 5 танцев нужно очень красиво станцевать. И эти 5 танцев идут сразу, начинаешь танцевать первый танец, и идет сразу потом второй, третий, четвертый, пятый. То есть их надо эту всю программу станцевать сразу. Нельга сказаць, што ўсі інваліды-спінальнікі актыўныя спартсмены, але і ўладальнікаў розных тытулаў рэспубліканскага і міжнароднага ўзроўню сярод іх усё ж такі шмат. Яны і аўтамабільных раллі для інвалідаў прымаюць удзел, і ў бегі на калясках дэманструюць высокі клас. У гэтым годзе ў абласным грамадскім аб'яднанні вырашылі прыняць удзел у конкурсе, які абвясціў Еўрасаюз. Калі праект стане пераможцам, на што ёсць вялікія шансы. На Гомельшчыне для інвалідаў будуць створаны некалькі клубаў са спартыўным ухілам і адпаведнай матэрыяльнай базай. Апрача таго, у наступным годзе гомельскія калясачнікі плануюць разам з жытомірскімі сябрамі ўпершыню ажыццявіць спуск па адной з украінскіх рэк. У жадаючых недахопу быць не павінна. Спуск па рэке Убарць інвалідаў-калясачнікаў арганізоўваць. Вот група туда едет в Украіну, і там на лодках спецыяльных этих будзе спуск па рэке. Одновременно там будет группа с украинской стороны и наших белорусские. Ну и тут общение, тут реабилитация социальная. Олег Сюнцюров, Ольга Коновалова, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».